калі сёстры-мучаніцы ішлі на смерць, то яны, напэўна, паміралі, ішлі паміраць не толькі за каталікоў, бо, магчыма, сярод гэтых 120 чалавек былі не толькі каталікі. Быць можа, былі людзі з рознымі поглядамі і розных нацыянальнасцей, і яны паміралі за ўсіх. Таксама, як Езус памёр за ўсіх нас, так і яны памерлі за ўсіх людзей, якім пагражала небяспека смерці, якія маглі заставіць свае сем'і, сваіх дзяцей. І вось яны падарылі сваё жыццё, каб яны сваё жыццё захавалі. Я думаю, што многія каталікі, многія навагрудчане пра гэта ведаюць, але дзякуючы гэтай урачыстасці пра гэта даведваюцца таксама іншыя людзі. Наколькі мы ведаем, што ў Навагрудку пражываюць і праваслаўныя, якіх тут большасць, і пратэстанты, і татары. Вось. І іх патомкі, магчыма, былі вось у гэтай лічбе людзей. День, когда сестры отдали свою жизнь за отцов семей, является таким днем, когда хочется продумать, не прожита ли моя жизнь зря, что я сделала для других. Это своего рода такая вот рефлексия, мысль о том, достойна ли я того, что являюсь членом этой конгрегации. Асаблівы для нас дзень, калі мы ўспамінаем 75-ю гадавіну расстрэлу нашых благаслаўлёных сясцёр, не можна таксама не ўзгадаць 12-ю сястру Малгажату. Сястра Малгажата засталася ў Фары. Яна была адзінай сястрой супольнасці, якая не загінула разам з сёстрамі-мучаніцамі. І я ўпэўнена, што гэта таксама Божы провід. Сястра Малгажата, калі даведалася аб тым, што сёстры загінулі, яна мела магчымасць пераехаць у іншыя супольнасці нашыя, там, дзе было больш бяспечна, але яна засталася ў Навагрудку. Яна вельмі малілася і жадала, каб у гэтым касцёле зноў было шмат людзей, шмат вернікаў, асабліва шмат моладзі. І, напрыклад, калі часта ў нас тут праходзяць рэкалекцыі, альбо якіясьці важныя падзеі, гэты касцёл напаўняецца і не толькі дарослымі вернікамі, але асабліва моладзю. Я бачу, якія плёны прынесла яе ахвяра. Сёстры-мучаніцы, яны памерлі за жыхароў Навагрудка. Гэта была крывавая ахвяра з іх жыцця. А сястра Малгажата праз доўгія гады жыла кожны дзень, прыносячы сваю ахвяру, і гэта відочна, як Пан Бог гэту ахвяру прынімаў. Каждый год это уже есть традиция, что здесь 1 августа мы всегда собираемся. Но этот год есть такой совсем другой, потому что круглая дата 75 лет от мученической смерти сестер назаретанок, блаженных сестер. И, конечно, надо было бы как-то более подкреслить значимость этого места, тем более, что обращались в Курию епархии Гродненской также верующие, прихожане и не только, священники, монахини особенно, чтобы это место было местом, называется санктуарии. Санктуарий – это особенное место, но и сегодня это торжественно было оглашено с большой надеждой, что будет больше прибывать паломников. А когда люди прибывают, молятся, получают много благодати Божией, я думаю, что это зерно, которое, как мы читаем в Евангелии, брошенное в землю, обумирает, оно приносит много плодов. И думаем, надеемся на эти плоды для костела на Белоруссии и Гродненской епархии.
Почитание сестер здесь, в нашем городе Новогрудке, происходит через то, что мы рассказываем о них. Приезжает очень много групп, чаще всего это группы из Польши, потому что в этом костеле был крещен Адам Мицкевич. Из истории мы тоже вот именно прежде всего рассказываем тоже о сестрах, о том, что они здесь были, жили как обычные люди и какую миссию в своей жизни выполнили. То есть, естественно, тоже идет почитание через то, что есть какие-то иконки, которые можно где-то оставить на память, либо иконки, где тоже есть молитва, где можно просить заступничество сестер именно за семьи, особенно отцы семей. И когда кто-то просит нас о молитву, то прежде всего идет это через заступничество сестер. Каждое второе воскресенье тоже у нас проводится Святая Мша, служба именно во всех просьбах, за всех тоже тех людей, которые здесь сюда прибывают, либо сюда, либо в наш монастырь, вот прося нас о молитву, да, то есть все эти просьбы собираются, да, интенции, и вот приносятся тоже Богу, да, через тоже службу, да, во время службы, как такая вот жертва, да, и просьба через именно заступничество наших сестер. В нашем монастыре тоже открыт такой, как бы комната-музей тех вещей, которые сестры пользовались, да, чтобы тоже показать, какими принадлежностями, какие молитвенники тоже сохранились тоже после них, да, то есть то, что было тоже использовано в их время.